Віцебск сустрэў 72-ю гадавіну вялікай перамогі. Урачыстасці пачаліся з самага ранку. Сёлета арганізатары вырашылі аднавіць традыцыю святочнага шэсця ад плошчы Леніна да плошчы Перамогі. Да манумента воінам-вызваліцелям усклалі вянкі і кветкі. Ваенныя віцебскага гарнізона прайшлі ўрачыстым маршам. У адрас ветэраны удзельнікаў вялікай айчыны прагучалі словы шчырай удзячнасці. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» вяла прамую трансляцыю цырымоніі. На месцы падзей працавалі нашы карэспандэнты Ольга Шмаргун і Віктор Праліч. Яны і раскажуць, як гэта было. На цэнтральнай плошчы Віцебска ў дзень перамогі шматлюдна, нягледзячы на зусім не майскае надвор'е. З самага ранку тут адчуваецца незвычайная ўрачыстая атмасфера. Менавіта да манумента воінам-вызваліцелям, да гэтага святога для кожнага месца збіраюцца віцябляне і госці горада, каб падзякаваць героям і аддаць даніну павагі загінуўшым у імя перамогі. Свята адчуваецца па ўсім горадзе. Сёлета калона, узначальваюць якую ветэраны, прайшла ад плошчы Леніна да плошчы Перамогі. Кіраўніцтва вобласці і горада, прадстаўнікі грамадскасці, удзельнікі вайны, ганаровыя госці ўсклалі вянкі і кветкі да манумента ў гонар воінаў-вызваліцеляў, партызанаў і падпольшчыкаў. Плошча Перамогі ў Віцебску больш за 40 гадоў, і пачынаючы з 1975 года менавіта сюды прыходзяць віцябляне 9 мая. Вечны агонь як сімвал памяці нашчадкаў пра подзвіг дзядоў і прадзедаў. Мы помним тех, кому обязаны жизнью. Забота о людях, чья жизнь была связана с войной, уход за могилами павших, увековечивание их памяти – это наш долг. Так будем достойны нашей великой святыни и памяти тех, кто отдал жизнь за свободу и независимость Родины. Здоровья, долголетия, мира, добра всем жителям области. С великим праздником, с праздником Победы! Па плошчы Перамогі праходзяць парадныя разлікі войскаў віцебскага гарнізона, падраздзялення ўнутраных войскаў, ратаўнікі, супрацоўнікі следчага камітэта і кадэты. А галоўныя героі сённяшняга дня – ветэраны і ўдзельнікі вайны. Гэта яны здабылі перамогу, гэта на іх плечы выпаў увесь цяжар страшных ваенных выпрабаванняў. І сэнс свята якраз у тым, каб яшчэ і яшчэ раз сказаць ветэранам дзякуй. Веселились, обнимались, радовались, что война кончилась. Торжествовали, пели песни, кто какие. Вот так вот проходил самый торжественный День Победы. Напярэдадні Дня перамогі тэлерадыёкампанія «Віцебск» запустила акцыю «Марафон вялікай перамогі». Гэта аповед і ўспамін пра тых, чыё жыццё звязана з вялікай айчыннай. Аказалася, свае сямейныя военные гісторыі ёсць практычна ў кожнага. Это моя бабушка Анна Григорьевна Парфенова в девичестве Прусова. Во время войны она была с партизанами, она помогала партизанам. Конечно, она оружие в руках не держала, но ее помощь тоже была неоценима. Вот она пережила войну, но ее маме и ее сыну, которому тогда было 3 года, его звали Вова, им не повезло. Когда в город пришли оккупанты, их, как и у многих жителей деревни Хатынь, заперли в бане и сожгли. Но мы помним. И этот праздник, конечно, для нас со слезами на глазах. Партрэты герояў у руках унукаў і праўнукаў – гэта так сімвалічна і так гістарычна правільна. Сёння на плошчу Перамогі людзі прыйшлі цэлымі сем'ямі, нават з маленькімі дзецьмі, каб аддаць даніну павагі подзвігу пераможцаў. Сям'я Зуевых таксама памятае, якой цаной дасталася перамога, і ганарыцца. 9 мая – это день памяти, который навсегда останется и в сердце, наверное, каждого человека. Этот день всегда будет в нашей памяти. И в этот день каждый год, независимо от того, какая погода, дождь, снег или светит солнце, мы всегда здесь, на этой площади. Дзень перамогі свята асаблівае, шчырае, свята гонару і мужнасці. І колькі б не мінула часу, памяць аб подзвігу народа ў вайне застанецца ў нашчадкаў, як і слава герояў. Ольга Шмаргун, Віктор Праліч, навіны, Віцебск.